Усім прывітанне, першы гікаўскі выпуск нумар 95, здаецца 95. Я, блядь, вот кожны раз забываю, я кожны раз, калі составляю шоу-ноты да запісу подкаста, я пишу спецыйны сабе нумар выпуска, я заходжу на YouTube і гляджу, які выпуск, і пры гэтым кожны раз забываю. Мяне клічуць Лёша, побач са мной яшчэ Вадзім і яшчэ адзін Лёша. Мы падкаст першы гікаўскі, размаўляем пра рознае тэхналагічнае, гульнявае, і не толькі пра гэта. У частцы на Патрыёне было вельмі цікава, нават не буду распавядаць пра што там. Вось класічны першы гікаўскі атрымаўся, заходзьце, прям нормально. Не буду распавядаць, таму што нас не ведаю, ну мы пан схвасім за гэта. Вы заўважылі, як пад апошнім падкастам прыляцела крышачку, тыпу, што вы хоць і мацюкаецеся, але я даслухаю, і мне так непрыемна стала. Я такі, сапраўды штосьці багата мацюкаемся. Трэба сачыць за чысцінёй роднай мовы. Давайте не будзем мацюкацца. Я, честно кажучи, не разумею, чему нам прилетает за мутюки, потому что, ну, типу, не хотите мутюков? Ну, дядька, бо усе аматары, у нас же усе люди размаўляюць на чыста літаратурнай беларускай мове. Ну, яны не выкарыстоўваюць, яны ніколі ў жыцці не размаўлялі на расійскай мове. Ніколі. Не, я не згодна. Гэта не ў гэтым прычына. Гэта прычына ў тым, проста у асабістым стаўленні чалавека вось да лаянкі. Гэта тычыцца любой мовы. Вось так, вот так вось, я думаю, ясна. Але мне один раз пролетало, что человек ездит с детьми на машине, и коли ездит на машине, он врубае подкасты и не может слухать перший гикаўскі, коли мы дети у машине. Але, ну, кого ебе чужое горе? Ну ты жорсткі, прабачце, калі ласка, мы так больше не будем казаць про нам себе. Хвилиночку хотя бы потрыматься. Я немножко крышечку у шоке. У шоку. Першы гікаўскі ў машыне з дзецьмі, вы шо? Ну, асабліва частка для Патрыёна. Так, строго 18+, алё. Ну, але ж дзеці даведаюцца, што такое гемарой. Подкаст для дорослых. Даведаюцца з цягам часу. Што за пытанне? Жыццё пакажа, ну. Праграмістамі ці дальнабойшчыкамі пайдуць работаць і даведаюцца. Да ведаеш, я не дальнабойшчык і не праграміст. Мяне гэта... А хто ты? А хто ты? Я... Ты пачакай, ты 10 хвілін таму сядзеў, казаў, што... Ну, я зразумеў, што я шмат сядзеў. І таму у мяне гемарой. Ой, боже. Сядзець можна по-рознаму, ясна. Это ж слова вельмі... жарты. А, ты тыпу... Што? Ну, калі б гэта дапамагала, я б, можа, так бы і рабіў. Да ладно, давайте не будем пра сумныя, давайте мы пра тэхналогіі, пра навіны. Я хочу пачаць са свеженькага, літаральна учора, што адбылося. Людзі на Reddit пачалі скардзіцца, што ў кітайскіх прашыўках сусветна вядомых брэндаў на андроідзе адваліўся Google Play. Карацей, Google нешта змяніў на сваім баку, і цяпер усе кітайскія прашыўкі не могуць плаціць праз Google Wallet. А гэта значыць, усе тыя людзі, якія набывалі сабе, усе тыя, якія не хацелі купляць сабе глобалку, куплялі кітайскія версіі андроідаў, неважна за які кошт, это может быть і Xiaomi Redmi Note 100 плюс Max. Гэта ўсё, гэта Vivo, Oppo, Redmi, Xiaomi. Опачки, вось вы купілі за 1500 евро флагман, а і плаціць вы не можете. Вельмі класна. Ну, карацей, вот такая вось клёвая у кавычачках не, у косачках не навіна. А Google Play пры гэтым працуе? Ну, тыпу, усё працуе, просто адной з прычын, афіцыяльных прычын, чаму яны так зрабілі, гэта высокі ўзровень скама у самім Кітаі менавіта для крэдытных картак. І яны такія, ну... Не будзе тады у Кітаі увогуле плацяжоў праз нашу сістэму, праз NFC, мы увогуле гэта заблакуем, то бок яно раней было магчыма, цяпер яны такія, цяпер немагчыма. Цяпер мы падтрымліваем Google Wallet толькі на глобальных прашыўках, там дзе там security і всякая такая вся фігня больш падвышаная. Вось.
Просто Класна мне не навіна. зусім зразумела, напрыклад, я просто не карыстаюся андроідамі. На айфоне, калі ты, напрыклад, подписываешься на якую-небудзь Багацей. аплікацыю, набываешь подписку аплікацыі, ты павінен заплаціць праз Apple Pay. У Мгм. любым выпадку гэтая подпіска. А Мгм. як плаціць за Google подпіски Pay. у... Google Pay. Ну, Google Так, а Wallet, Google Pay, ну. Ну, то бок ты не сможешь набываць подпіски там, напрыклад, у якім-небудзь чат GPT, калі у тебе Android кітайская версія. Напэўна, праз зусім інтэрнэт гэта працуе, але менавіта вось гэтыя кантактныя плацяжы, ведаеш, які там да, у краме, окей. яно не будзе працаваць. Вось яны вось гэтую магчымасць прыбралі. Або магчымы цалкам прыбралі гэта. Я не магу табе сказаць наконт падпісак у інтэрнэце. Але вось гэта кантактнае, то бок бескантактнае, да, калі ты просто прыкладываеш тэлефон, ось яно ўжо не працуе. Вось літаральна Мне здаецца, учора. Людзям у Кітаі, якія там жывуць непасрэдна, ім нібыта і У іх сваё, у іх там абыякава. вічаты, у іх Так, свае там метады. Ім гэта Alipay Google- і вось уся гэтая Так, штука. так. І ім менавіта вось праз Google Wallet, бо гэта, ну, Google Wallet, як называецца. А вось з астатнім крыўна, канешне, вельмі. А астатнія, якія заказвалі там, напрыклад, праз трейдинг Shenzhen, бо, разумееце, чаму людзі ўвогуле набывалі сабе кітайскія кітайфоны, да? Ну, типу, кітайфоны ў сэнсе з кітайскай прашыўкай, не глобальнай, бо розніца можа быць вельмі вялікая ў кошце паміж адным і тым жа тэлефонам, які робіцца для глобальнага рынку і для Кітая. Там розніца можа быць у некалькі сотняў еўра. А гэта не хухры-мухры, гэта ўсё ж такі нармальна. І вось вам вынік. Тава гэта любы телефон з 5-го элементу. Не факт. Там можа быць і глобал. Да ладно, у нас ты ў топа-цэнтрасці, у Элісон зайдзі, у нас там таксама 80% таго, што прадаецца, гэта, тыпу, 10% гэта айфоны. Ты хочаш, каб я трымаў Android у руках? Ты яго разламаў пару выпускаў таму пры нас. Вось настолькі я яго ненавіджу. Ну, короче, там 80% гэта кітайфоны розныя стаяць. Да сіх, Ну так, здавалася б. ну так. Я даўно не бачу, ну, мне падаецца, ніколі не бачу, каб нехта плаціў праз гэты Android. Ну, у сэнсе, я плаціў. Не, плацяць. Я неяк, ну, я не заўважаю гэты У тебе Google Pixel. Я бачу толькі, калі багападобнымі айфонамі плацяць гэтымі. Ай, ну, слухайте, зараз же са з'яўленнем вось вайны і вось усяго гэтага даволі ж моцна распаўсюдзіліся плацёжныя стікеры. Мяне, вось, дарэчы, гэта вельмі дабіла. Распаўсюдзілась где? Ну, тыпу, па розных краінах СНД, можна так сказаць. Тыпу, у Беларусі таксама... Ну, я дакладна ведаю толькі адну краіну. Беларускія банкі, якія патрапілі пад санкцыю, іх таксама не працуе Apple Pay. Ну, тыпу, у Альфа-банка Apple Pay не працуе. Ну, то і вынік, які ты просто набываеш. І там якраз таки можна набыць сабе за, ну, даволі маленькія грошы плацёжны стікер, які ты клеіш на... Таму ідзіце ў Прыорбанк. Я не пад санкцыямі. Слухайте, было б выдатнае месца для таго, каб інтэграцыю... Каб у нас інтэграцыя Прыорбанка была? Так. І унізе гэта спасылачка... На рэфералачку. Зрабіце сабе там картачку. Але, на жаль, мы падкаст на беларускай мове пра тэхналогіі і гульнявое і каля гульнявую тэматыку. Таму у нас дагэтуль няма ніякіх спонсараў, на жаль. Гэта вось уся навіна... Ой, прабачце. Гэта ўся навіна, якую я хацеў сказаць. Пра наступства я расказаў. Што рабіць, пакуль не зразумела абсалютна. Людзі там ужо пачынаюць усялякія петыцыі складаць, звяртацца ў Google, тыпу, дайце магчымасць. Я распавядаю, што рабіць. Купляеш сабе... iPhone. Кавер на телефон з кармашкам таким маленечким, ведаеце, і туды береш і вось так вось картачку шпонькс і ўсё. Ну так. Вось, і у вас, калі гэта што тэрмінал загараецца, вы вось так вот телефон з картачкай падносіце і ўсё. І яно плаціцца карткай. Які ж ты разумны, чаго ж тебе на рабых свінях не возяць? Файда. Ну, пакуль, напэўна, так яно і будзе. Але гэта максімальна такі дік мув,
як на мяне просто ўзяць. А яны ж цудоўна ведаюць, што людзі з усяго свету куплялі сабе са зніжкамі кітайскія прашыўкі. Ну, ім Ну, так бо партыя вырашыла, што яна можа ўсіх паімець. Можа, нейкі ёлуб, просто выправце мяне, а ці магчыма, напрыклад, купіць сабе кітайфон і паставіць туды глобальную прашыўку? Гэта залежыць, па-першае, ад бренду. Па-другое, гэта залежыць ад тваіх прямых рук. Можна, так робіць, накатываюць, але гэта ж усё адно будзе кастамнае нешта, разумееш? І калі нешта пойдзе не так, то ў цябе будзе просто цагліна ў руках. Без магчымасці ўжо нешта там аднавіць у ёй, всякае такое. Ну, такое робіць, але не для кожнай мадэлі тэлефона, так. Выглядае кепска, насамрэч. Выглядае кепска, бо самі бренды, яны лочаць гэтую магчымасць. Яны ведаюць, што Android дае такое, і яны лочаць ужо на ўзроўні на нейкім такім на нізкім узроўні самой сваёй прашыўкі магчымасць накаціць глобальную прашыўку. Хтосьці гэта дазваляе, хтосьці не, і гэта залежыць ад мадэлі тэлефону. Ну і трэба так, а як жа што гэта тое, што Android гэта адкрытая экасістэма. Не, яго можна кастамізаваць. Ну, прычым тут кастамізаваць? Ты можаш накаціць, вось, напрыклад, Zeplon ты можаш накаціць толькі то, што табе дае Apple. А на Android ты можаш накаціць хоць сам рукамі штосьці напішы і дэплой на свою мабілу. Але пры гэтым трэба разумець, што у цябе могуць быць праблемы там, напрыклад, за апдэйтамі. Табе не будзе нічога прылятаць. Вынік які? Калі у вас кітайфон і вы ва Вроцлаве, несіце свой тэлефон Гомзіку, ён вам яго зробіць. Ва Вроцлаве? Ці где вы там? Я весь час блытаю. Мы сэрцам дома. Вось так, ясна? Не. Роўна па цэнтру, ведаеш, там ёсць будыначак такі. Езуіцкі калегіум, што? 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 Так где вы? А, Гданьск. Так, вось, карацей. І калі вы ва Вроцлаве едзеце ў Гданьск, несіце свой тэлефон Гомзіку. Я сумняваюся, што Гомзік будзе гэтым займацца, калі шчыра. Бля, мне падаецца яму па кайфу. Не, думаю, не. Хаця, трэба яго спытаць. Гомзік, напішы ў каментарыях, ці цікава табе было накаціць. Колькі грошай табе трэба? Я думаю, яму патрэбна проста магчымасць нешта паклупаць, ведаеш? Зламаць. Да, такога вось плану. На першых кліентаў няма ніякай 100% верагоднасці таго, што ўсё атрымаецца. Далі ўжо магчыма, але спачатку не. Так, ёсць такое. Раней, глядзі, ну як раней, там гадоў яшчэ, па-моему, 10 назад. Гэта было вельмі распаўсюджаная практыка. Купляеш танную мабілу і ставіш кітайскую, з кітайскай прашыўкай, там флагман, напрыклад, так. Эканоміш там некалькі сотень баксаў, нясеш кудысьці там спецыялістаў, у Беларусі, або сам нават там праз комп, накатваеш глобалку, там, Xiaomi, я ведаю дакладна, што так рабілі. Вось, і карыстаешся ўжо глобальнай прашыўкай. Так, у цябе могуць быць там вылазіць там усялякія, ведаеш, непажаданыя рэчы там, але як бы глобалка ёсць глобалка. А? Дикпик. Кітайскі. Не ведаю. Такі маленечкі. Ну што ты за расіст такі, ну. Я ні ў коім разе. Вось, такое было, але потым яны прасяклі гэтую фішку і пачалі ўжо блочыць гэтую магчымасць на, вось просто пачалі блочыць гэтую магчымасць, і ты ніяк гэта не абыдзеш. Можа, нейкі магчыма сёння, але я без паняцця, я не лажу. Не ведаю, я з 2021, мне падаецца, не карыстаюсь андраедам, але я заўсёды лічу, што гэта максімальная адкрытая сістэма для усяго. Яны ідуць у бок Apple і хочуць ужо неяк абмежаваць. Канешне, стрымяцца да найлепшых.
Ай, слухай, я на монокасці на сваім расказваў, як у мяне пачала садзіцца, як пачаў садзіцца акумулятор на вось перадапошняй прашыўцы ад Apple на 26.5.2, і мяне это настолькі задрало, што я ўжо думаў зноў да андроідаў вяртацца. Гэта трэш. Вось ваш хвалёны iPhone. Таму што тебе про версія, про Max, у тебя і так там батарэйка. Не, плюс. У тебя плюс, значыць. Ну, 14, ну, колькі ему ўжо год. Ну, так. Ну, а у мяне выжырала батарэйку вельмі. У мяне 7. У мяне 7. А у мяне камыш. Давайте далей, ладно, хопіць про сумнае. Серыял па God of War пераздымуць. А чаму яго пераздымуць? Таму што актор, які іграў Кратаса, парваў біцепс. А хто-нибудь ведае, як зваць гэтага актора? Бедны чувак. Райан Хёрст яго клічуць. Да, правда, туж написано. Дзе ён яшчэ здымаўся? Так, спачатку, дарэчы, думалі, што ён аклімаецца і будзе працягваць здымацца, але, напэўна, час гэта бабкі, і яны такія, ніфіга, нам выгадней наняць кагосьці іншага і перазняць ужо ўвесь гэты самы серыял з іншым акторам. Хто будзе замест яго, вядома? Нет, пакуль не вядома. Пакуль не. Але тут же яшчэ такая тэма, што ён жа даволі працяглы час, ён займаўся тым, што ён рыхтаваўся да гэтай ролі. А наколькі вы памятаеце, Кратас, акрамя таго, што лысы, ён вельмі такі мацаваны мужик. Ён... Як Віталь, так. Дзякуй. Мне просто вось гэта тыпу тое, што Кратас лысы, але ж вы ведаеце, што актор адмаўляўся пагаліцца, бо і у яго там роля ці для Адысеі была, ці для чаго, дзе яму патрэбны былі валасы, і таму на яго зрабілі, вось калі вы бачылі гэтую фотку, дзе ён за трэем, і у яго на галаве прям бачна, што просто гэта вось налепленая гумавая штука для таго, быццам бы ён лысы. І гэта выглядае так недарэчна, такі, бля, і ён яшчэ такіх, тыпу, чувачок на турнічкі ходзіць. Нормально. Дзіўна. Ладно, у мяне іншае пытанне. Хто-нибудь увогуле чакае серыял па God of War? Не. Ну, вось і я не. Я так разумею, што гэта хутчэй за ўсё будзе па God of War 18-го года, а не з Грэцыі. Мне здаецца, што гэта будзе, ведаеце, прадукт God of War садзяржашчы. Вось нешта вось такое. Ну, як і новая гульня, прыкладна. Гэта не будзе нешта накшталт таго, што здымалі, як мне здаецца, гэта не будзе як The Last of Us. Вось. Але тут незразумела, ведаеце, дзе больш такі зразумелы падыход, ці пераздымаць кат-сцэны гульні 1 у 1, і вось папросту, вось як вы, я думаю, вы бачылі гэтае відэа з The Last of Us, калі вось літаральна пераздымаліся кат-сцэны 1 у 1, і вось першы сезон ён літаральна зроблены з гэтага. Паміж толькі кат-сцэнамі яны даздымалі сцэны, якія тыпу геймплейны, дзе яны рубяцца з гэтымі. Дзе нам там нешта крафціць, блядь. Вадим, распавядзі, калі ласка, наколькі парваць біцепс гэта моцная траўма? Гэта траўма, гэта аперацыя. Гэта потом восстановление недзе, я не ведаю, ад 3, мне падаецца, месяцаў. Але гэта самая распаўсюджаная траўма, бо вельмі шмат людзей такі, тыпу, блядь, трэба больш падымаць на біцепс, а потым яны падымаюць, а потым яны рэзка зрываюць, і у цябе тканіна вось ад звязкі адрываецца цягліца, так? Так, і у цябе просто... Бля... Я бачыў відос, як мужик сотачку ад грудзяў рабіў, і яго просто фізічна я бачыў, як у яго скалыхнулася мышца, і сабрал, гэта бачна реально, то бок там мужик такі здаровы быў. Там хутчэй за ўсё не сотачка, там далёка не сотачка. Я вобразна, так, вядома, ён быў вельмі здаровы, вельмі вялікую вагу ціснуў. А грудь і біцепс гэта вось самыя распаўсюджаныя адрывы. Так, там прям
бачна было як яна вось ну И она просто такая, типа, так я такі Так. бля, гемарой лепш. табе падаецца, гэта, тыпу, калі добры лекар, ён ўсё там хутченька заш'е, і ўсё будзе нармалёва. Прям на месцы Вось. такі. А потым можна займацца спортом далей? Так, конечно. Ну, А я лёгка. хочу пабамбіць, бо мне вельмі абрыдлі мейкі, ремейкі, ремастары і гэтак далей у кінасусвеце. Дайце, калі ласка, арыгінальных сюжэтаў. Бо зараз ну зглядзіце, Дзюна, раз, Рэпчын. два, тры. Марвелы я ўжо ну те самае А выдма табе чым не падабаецца, пачакай. выдма мне абсалютна нічым не падабаецца. Сур'ёзна, табе не падабаецца Кніга выдма? лепш. Нафиг. Не, я не Что, про Мига? тое. Почекайте, я не про конкретно. Я увогуле хочу сказать, что ну дайте оригинальных сюжетов. Дайте оригинальных сюжетов. Ну, як бы выдма, окей, нехай. Ну, але гэта уся тая ж самая выдма, разумееце? Дайте Тая ж щось самая, нове. якая ж? Якая была у якім там 86-й год? ці як? 87. Ну так. Ну А так. ты думаешь, шмат хто яго глядзеў? Ты такі цікавы, большасць гледачоў нават яшчэ тады не нарадзіліся. Колькі чалавекаў-павукоў было? Шмат. Это усё Але, ну, слухай, давай так. Три Самарэймі, два з... Забыў, як яго клічуць. Самы бессэнсоўны павук. Бля, яго шмат хто Робертом лічыць вельмі Паттінсом. добрым, дзядзька. Не Роберт Паттінсон. Ну, короче, з гэтым чуваком. І зараз 3 з Томом Холландом. Я хочу сказать, что это усё про Человека-паука. Так, ёсць І прям... я- Бля, Яшчэ- дзядзька, гэта Марвел, гэта выключна зроблена для фанатаў. Гэта калі Ну ты так. паглядзіш усе вось пачынаючы першы павук з Томом Холландом, вось гэта будзе выключна праект, які у сябе трымае выключна гэтыя адсылкі да мінулых праектаў па Чалавеку-павуку. Факт. Гэта просто канвейер адсылак ужо. Так. Калі вы Я- глядзелі апошняга гэтага Дэдпула, то ну вось гэта літаральна фільм, які просто з адсылак ён. Мне здаецца. Вожык пайшоў назіраць за сваім гемарроем. Что там было про геморрой? А? Я тут... Ты там здаецца за кадром кетамін нюхаеш просто. Як вы Як яшчэ вас можна вынести, блин? То было Так, накурываться. бля, ну я не ведаю, весь Марвел, у меня ёсць сябра, які фанацее по Да я не Марвелу. про Марвел. Але я гэтага не разумею ввогуле. Это был просто Ну, типу, прыклад. гэта магчыма добра, але ну мне Марвел перестаў быць цікавым, ну пасля мне падаецца фіналу. Ну, Добра. ён же зноў такі Давайте, не про давайте Марвел. другий приклад. Успокойтесь. Мне всё, не вось трэба- можна я. Глядзіце, мяне больш за рэмейкі дастала ён сышоў. Глядзі, мяне нашмат болей за рэмейкі дастала тое, што вось Вожык, дарэчы, агучваў ролик класны, тыпу прышэлец прылетае да гэтага. Адны і тыя ж акцёры. Так. Типу, хто у вас здымаецца ў кіно? Адзін з 3 актораў, либо Том Холланд, Зіндая і Роберт Паттінсон. Не Роберт Паттінсон, гэты як яго клічаць? Тімоті Шаламе. Вось. І мне, чесно кажучы, гэтая тройка, яна уже так запорхала, што вось неяк так. Таму я, чесно кажучы, мало таго, што паглядзеў на іншыя сюжэты, я б яшчэ з задавальненнем паглядзеў бы на іншых актораў нейкіх. Ой, ну слухай, ты хіба не памятаеш, як быў гэты бум пасля, ну мне падаецца, пасля гульні тронаў ён пачаў везде Паскаль. Педро Паскаль таксама. Усюды пачалі Педро Паскаля піхаць, і я такі... Ну слухай, ну Педро Паскаля піхалі усюды дзесьці, ну гады паўтары. Вось у яго пік быў, калі выходзіла фантастычная чацвёрка, выходзіў нейкі там фільм АТ-24, плюс ён жа быў у Мандалорцы, і Гэта просто ачмурэнна. Праблема ў тым, што яны, блин, навушнікі гэта з'язджаюць, яны не трымаюцца, тут усё вельмі
Такой, карацей, экспертка Альбіна ў чаце, вы ўсе не маеце рацыі, ясна? Мяне слухайце, я просто хотела сказаць, што кінаіндустрыя сёння ў крызісе і вельмі бракуе арыгінальных сюжэтаў, ясна вам, блядь? Каб вы разумелі, пра што я хацеў, не ваши марвелы да аднаго месца. Так што я папіцькі сабе прынёс. Так, ну почекай, ну Ой. что у нас? Ага. Ну, 26-м... ну почекай. Ну хотя гэта ж ты таксама скажешь, што гэта ўжо было, гэта ёсць кніга, гэты проект Ава Марыя. Ну, не, проект Ава Марыя быў добры. Тут ніякіх пытанняў няма. Ну, типу, я паглядзеў... Быў, у сэнсе быў, ты так кажаш, быццам бы ён 10 год таму выйшаў. Ну, он выйшаў колькі, месяц 4 таму, мне здаецца. Просто кніжка выйшла ў 21 годзе, і неяк вось ўжо вастрата проекта Ава Марыя для мяне яна прайшла крышачку. Адысея. Ну, тут давайте поглядим, калі кніжка выйшла. Бля, гэты Backrooms. Я, дарэчы, схадзіў на Адысею, таму нічога. Про Адысею могу сказаць, што, ну, нормальны фільм, агулам нормальны. Ну, тыпу, на один раз мне во. Але я не зараз не падзяляю гэтую думку, што гэта лепшы фільм дзесяцігоддзя, як некаторыя пішуць і гэтак далей, тыпу. Ну, Бо ён сапраўдны. Вы ж ведаеце, што мой родны гук агучвае Адысею? Фу, Адысею! Заблыталі мяне. Ава Марыю? Ава Марыю. Так, Проект я Ава нават Марыя. рэпосціў. Так што мусіць быць добра. Я там таксама крышачку паагучваў. А ты хто, Грогу? Ой, Грогу, боже, гэта мандалорца. Там нікога, там эпізадычныя ролі, калі яны там на караблі збіраюцца і трандзяць. Ну і крышачку закадравага. А хто будзе агучваць? Ну мне здаецца, Вальс будзе. Здагадайся. Вальс, Рокін, ну я не ведаю, але напэўна камбэх. Вось гэты вось голас праз праграму. Ну, камбэх любіць Рокін. І Рокін. Што, давайте да наступнай навіны. Наступная навіна у нас вось якая. Пасля паспяховага рэлізу Assassin's Creed Black Flag людзей ужо звальняюць. Супрацоўнікі Ubisoft абурыліся рашэннем кіраўніцтва. Кароче, гісторыя такая. Але ж вельмі добрая гульня атрымалася. Выйшаў Black Flag Resynced? Resynced, напэўна, так. Вось, і Ubisoft яны прадалі там ўжо больш за 1 мільён копій. Даволі добра хваляць гэтую гульню, кажа, што перарабілі некаторыя даволі сумныя часткі геймплею. Вось, працу страціла уся каманда распрацоўкі, яе распрацоўваў 51 супрацоўнік і ўсіх зволілі. Вось, таму вось неяк гэта вельмі дзіўна, таму што мы бачым, што ну окей, гэта не вельмі дзіўна, мы просто прыйшлі ў тую стадыю, што кампанія, якая вось як Ubisoft по факце гэта ж сервісная кампанія, яна знаходзіць падрадчыкаў, якія робяць ты ці іншыя праекты. Калі праект сканчаецца, яна просто з гэтага праекта звальняе нахер людзей. Кароче, робім крыху выснову, што Ubisoft крышачку гіпам. Яны клятыя карпараты, і стаўленне да сваіх людзей у іх адпаведнае. Гэта тая ж самая гэта тая ж самая гісторыя, як у фільме Send Help, ратуць, які агучыла суполка Зяні, можна паглядзець на кінакіпе. Дарэчы, свежая агучачка. Там тое ж самае, там паказваюць гэтага мужика, пиздюка карпарата, які у аніхер не ставіць гэтую супрацоўніцу сваю падначаленую. Вось у іх такое ніколі такога не было. Ну ніколі такога не было. Вось калі было, то ідзіце паглядзіце вось на кінакіпе яшчэ раз. Вось. Я карпарату яшчэ з 2077 ненавіджу.
типу кіберпанк. Зразумелі. Яны, а ім пофіг, ведаеш. У іх філасофія такая. Слухайце, кошт, конечно, за гульню, якую ўжо рабілі, я вам скажу, охренеть, якая не паспела вельмі моцна састарэць, я так скажу. Таму што, ну, там крыху графло адрозніваецца, канешне, але... Крыху? Нічого Ну, собі крыху. Камон! Ну, можа, я стары. Не, дядька, графа там вельмі адрозніваецца. Ну ладно, яны іх даволі моцна крытыкавалі за некаторыя сцэны, якія там былі, што яны там згубілі і каларыстыку, і што крышачку па-іншаму ўсё зрабілі, але ў выніку яны гэта зрабілі нармальна, больш за ўсё яе хвалілі за падводныя ўзроўні. Вось, што раней яны былі душныя, а зараз даволі цікавыя. І вось менавіта аніматар, які рабіў гэта па падводную ўзроўні, напісаў, што Ubisoft лічыць, што мы гэта заслугоўваем, тыпу звальнення. Таму мне здаецца, што мы просто мы прыйшлі ў стадыю, калі вось усё, што адбываецца вось у гэтым кірунку, яно нармальна. Кампанія шукае сабе падрадчыкаў на праект, яна наймае іх, яны робяць праект, пасля гэтага яна іх звальняе. Гэта кампанія па падпісцы. Ну, тыпу, на кшталт таго. Ну, вельмі падобна. Але, блин, 2013 году і... Я гуляў Black Flag, это, напэўна... Ну, першы Assassin's Creed мне вельмі спадабаўся, бо гэта было нешта суперскае, новенькае, вось, у гульнявым сусвеце. І... Калі гэта было, каму? Ну, так, ну... Бо там быў паркур! Чума! Але так, і... Ну, другая частка таксама была класная, і Black Flag, напэўна, гэта... Ну, блин, камон, гэта Карибы, гэта піраты, гэта рабаванне караблёў. Ты калі-небудзь Карсару спрабаваў? Так, гуляў. Там гэта зроблена разоў 20 лепш. Графон. Я не гуляў у Карсараў, таму нічога сказаць не магу. Я не ведаю. спрабаваў гуляць у Карсараў, але я памятаю, што мне нешта было... Нейкія перашкоды, кароче. У мяне быў World of Warcraft. Ну, нормальная перашкода. Не ведаю, я гуляў толькі у першую частку, я памятаю, я нават першую частку некалькі разоў у пракаце дыскаў браў. Вось. І кожны раз мне было сумна, што калі я яе браў, я глядзеў на гэты дыск, а ён усё больш і больш быў пацарапаны. Наступная частка гэта быў Brotherhood, мне падаецца, гэта трэця, калі я не памыляюся. Дарэчы, я, па-моему, не гуляў яе. Бля, самая прышпільная, мне падаецца. Окей. І быў вось Black Flag, але тады ты, тыпу, я гэта бачу. Усё. Я не ведаю, першая частка была таму, што гэта вау, нешта новенькае. Другая частка, трэця частка, я неяк другую скіпну, я не памятаю. За першыя суткі ремастер разышоўся накладам больш за 2 мільёны копій. 2 мільёны, і устанавіў новы рэкорд серыі па пікавым онлайне. Я б сам вырашылі, што ремастеры рабіць значна лепш, чым новыя праекты. Танней. І прадаваць па кошце новай гульні. Профіт, вядома. Я б сам ніколі Electronic Arts не былі канторай гаўнаедаў і вось ізноў са сваёй. Увогуле не разумею. Ладно, я купляў сабе фіфу. У мяне ёсць грэх, але гэта быў адзін раз. Навошта табе фіфа была? Да я любіў пагуляць у футбольчык, ну што? Ну што, ты з вельмі нечаканага боку адкрыўся для мяне. А футбол глядзіш? Ну, галоўныя чэмпіянаты, так, там Ліга чэмпіёнаў, Ліга Еўропы і чэмпіянат свету, той, што быў. Чэмпіянат свету мы ўвогуле амаль усе матчы паглядзелі, ну калі там не о 3 гадзіне ночы. А ён скончыўся ўжо чэмпіянат? Так, іспанцы перамаглі. Ну і ладно. Іспанцы! Месісасац! Ладно, меня няма нічога супраць Месі, але аргентынская зборная гэта свора підара, прабачце. Ну, тыпу. І можа такі давайце менш лаяцца і лаяцца. А мяне вельмі бомбанула, я просто один момант раскажу, калі яны гралі супраць Егіпту, я быў за Егіпет у тым матчы, і яны вялі 2-0, ну прыкіньце, зборная Егіпта 2-0 вядзе.
забивае трэці, становится 3-0 і скасоўвае, арбітр скасоўвае трэці гол, таму што там у самым пачатку атакі каля варот Егіпта наступілі на ножку гэтаму аргентынцу. І гэта было парушэнне, якое тыпу прывяло да голу, і яны скасавалі вось гэты трэці гол. А ў выніку хто перамог? У выніку перамагла тады Аргенціна, літаральна за 10-15 хвілін яны забілі 3 галы. Так. Пры гэтым яны смакталі бібу. Ну ладно, яны не смакталі бібу увесь матч. Яны даволі няблага гулялі, але больш рэзультатыўнымі былі егіпцяне. Яны вельмі добра абараняліся і вельмі добра атакавалі. То бок там была цікавая гульня, але мне здаецца, вось пасля гэтай адмены гола яны нешта 7-дневная вайна аб гэтым добра. Ну все, я сказал. І пасля гэтага я такі все ім падсуджваюць. Яны фаварыты гэтага, як яго, галоўнага у фіфе, ну гэтай арганізацыі, я забыў, як яго зваць. Трамп, судзячы па навінам. Як? Кажу, Трамп, судзячы па навінам. Трамп гэта асобны мем. Ну так, вось. Ну і я такі, ну ўсё. Ну мяне вельмі моцна бамбанула, і я прям быў рады, калі яны вылецелі. Ну як вылецелі, яны да фіналу дайшлі. Яны не вылецелі, яны прайгралі ў фінале. Ладно, все, давайте наступную ўжо. Што гэта самае? Хопіць. Ніколі не цікавіўся ніякім спортам. Сказаў Вадзім, які з качалкі просто не вылезае. Ніколі не цікавіўся ніякім спортам. І такі... У качалку ходзяць такі дуракі. Я ніколі не цікавіўся ніякім спортам. Не трэба з мяне нейкага мутанта рабіць, бля. Так не я раблю, ты сам робіш. Я нічога не раблю. Крэатыну свайго. Дарэчы, я недавно прачытаў, што крэатын, яшчэ ёсць пабочны эфект у крэатына. Ён змяншае карцей дэпрэсію ён прабірае, вось калі простай мовай. Прычым там нармальны такі адсотак. Клінічныя даследаванні паказалі, што 52% людзей, якія прымаюць крэатын, у іх дэпрэсійныя вось гэтыя вось сімптомы, думкі, все тому падобнае, яны знікаюць. У паловы людзей. Вось у мяне гэтыя думкі, вось я ўжо колькі крэатын не п'ю. Спадзяюся, на наступны запіс попаду. Бляха. Не трэба. Ну, кстати, трэба. Але вось думак не трэба. Хто ведае, што такое GameStop? GameStop — гэта сетка еўрапейскіх і крыху амерыканскіх крамаў, якая гандлюе розным гульнявым. Раней гандлявалі фізічнымі гульнямі, то бок дыскамі, картрыджамі і гэтак далей. У іх яшчэ ёсць да сіх прышпільная тэма з тым, каб набыць старыя кансолі даволі танна. Напрыклад, у апошні раз у GameStop за 80 евро я набываў сабе New Nintendo 3DS XL з некалькімі картрыджамі. Потым я прыехаў у Менск, прашыў яго, і вось так было, мне вельмі спадабалася. Мне падаецца, што Лёша як на пары адказаў. Садись 5. GameStop на фоне таго, што буйныя вытворцы гульняў а-ля Sony адмаўляюцца падступова. Хутчэй за ўсё яны цалкам адмовяцца ў самай бліжэйшай будучыні ад выпуску гульняў на фізічных носьбітах. Кажуць, што нам як бы гэтыя вашыя гульні да аднаго месца. Мы як былі ў шакаладзе, мы і будзем, бо GameStop яшчэ робіць касу праз продаж каля гульнявых рэчаў, там усялякія ставчкі, так, то бок там фігуркі, сувеніры, усялякія там калекцыйныя выданні, гэтак далей. І яны мяркуюць, што скарачэнне, як скарачэнне, цалкам, напэўна ж, будуць прыбіраць хутчэй за ўсё. Ну, ці амаль цалкам. Гульняў на дысках, на іхні бізнес не паўплывае. Вось такая вось навіна. Я ў GameStop ні разу нічога не купляў, у мяне ўсё ў стыме.
Гейб давольны. То бок фізычныя носьбіты цябе не цікаві, так? Абсолютно. Шчыра, А не. як же казалі тое, што гэта усім патрэбна. Мне не. Такі вожык ПК геймер. Ты тыпу Ну з так. гэтым. Плюс на ПК, нягледзячы на тое, што ты набываеш вось усё у лічбе, там ёсць, божа, як называецца гэтая крама, якая CD Projekt Гог? Red раней ёй валодала. Як гэтая крама Гог? называецца? Гок! Гог. Гоги. Вось, у іх же ты на Гогі можаш купляць просто звычайны інсталер У гульні. сінагогі. Без рознай абароны, без вось усяго гэтага інтэрнэт табе для ўсталёўкі гульні не патрэбен. То бок бяры, набывай сабе інсталер, кладзі яго Без сабе крайняй ў Google плоці. Drive і ўсё будзе добра. Так. Вось вось калі б нешта Sony нешта накшталт таго зрабіла, калі б можна было сцягнуць гэты няшчасны інсталер, вось, і пасля гэтага, ну тыпу, калі б у цябе быў, ты б мог дацягнуцца да сваёй гульні нават тады, калі краму закрыюць, а яны, калі кансоль дажывае свой час, праходзіць 5-7 год і яны закрываюць краму. Вось, і як бы хацелася б, канешне, мець потым, ну вось, напрыклад, у мяне зараз Xbox, я разумею, што выйдзе новае пакаленне, пройдзе 3-5 год і яны закрыюць краму. У мяне у Xbox няма дыскаводу, і у мяне застануцца толькі тыя гульні, якія я спампую сабе на Xbox. Там, мне здаецца, 512 гігабайтаў, і яны забіваюцца просто на раз, два, тры. Тыпу, гэта Давай колькі? пачнем з таго, 3-4 што у цябе гульні. гульні там няма. Што? Давай пачнем з таго, што у цябе там і гульняў няма. Даволі шмат гульняў на Xbox. У якія ты гуляеш? Не, ну, я маю Калі ты апошні раз я запускаў? Раскажы, распавядзі мне. набытыя. Распавядзі, калі ты апошні раз гуляў у гульню? Апошні раз я праходзіў месяца 3-4 таму я перапраходзіў Nine Souls. Гэта якая тайваньская? Гэта кітайская, якая 2D-платформер з элементамі Metroidvania. Вось. І я яе перапрайшоў. Што яшчэ? Я набываў сабе таксама яшчэ адну якуюсьці не так даўно Metroidvania, але яна была настолькі хардкорнай, што я яе дропнуў тыпу праз 2 гадзіны. Ты сказаў кітайская, так? Мне здавалася, што она кітайская. То бок ты прызнаеш Тайвань кітайскай тэрыторыі? Она тайваньская? Яна тайваньская. Не, думаў, што яна менавіта кітайская. Не, яна тайваньская, так. Окей, я это просто пераблытаў. Ну просто і там кітайская Так, мова. так. Добра, калі тут кат, то вы прапусцілі вельмі добрую жарт. Навіна наступная про Bethesda Game Studios. Я яе прачытаў, Лёша, шчыра. Мне абсалютна ніхрена не цікава, што адбываецца з Bethesda. Я адзінае, што чакаю ад Bethesda, гэта наступны Skyrim, то бок, ну, 6. Мне, Elder так яны ж Scrolls. показалі недавно аж цэлы скриншот. Я не ведаю, што... Скриншот, які показывалі 6 год таму на прэзентацыі. Ну так. Вось яны з гэтай Здаецца, там типу 11 ці колькі. Нет, ты шо, не. Ну, яны просто ўзялі, вось, як памятаеш, гэтая была камера, якая ад'язджае, там, типу, The Elder Scrolls 6. Ой, вось гэта, Так, і вось яны ўзялі гэтую усю прыроду, якая там ёсць, і яны зрабілі скриншот, такі, вось вам. Новыя гэты. Мне падабаецца, як у Microsoft пачаліся звальненні, і Bethesda такі, не, мы працуем, паглядзіце, мы працуем. Мы працуем, але над чым яны працуюць? Яны робяць ремастары Fallout 3, Fallout New Vegas. Яны будуць рабіць, або ўжо нават зрабілі Raven Rock, это дапаўненне да Fallout 76. Fallout Shelter яны там таксама штосьці для гэтага зробяць, для гэтай гульні, для сваёй. Але дзе халера? Дзе халера? Дайце мне Elder Scrolls, мне не цікавыя вашыя Fallout, я уже давно прайшоў New Vegas. Ты шо, такі фанаты скруткаў? Мне вельмі падабаецца Skyrim, так. Але я упэўнены, што калі выйдзе новая частка, я буду я гуляць гэтак жа, як я гуляў Skyrim. Я буду па стэлсе праходзіць па стэлсе з лукам, і ўсё, мне іншае... Мне здаецца, вось я скажу зараз крамольную рэч.
у мяне ўсё менш і менш спадзяванняў на тое, што новы The Elder Scrolls будзе добрым, чэсна кажучы. Асабліва пасля Старфілду, асабліва пасля таго, што агулам адбываецца з Bethesday. Неяк вось адчування усяго гэтага. Па-першае, яшчэ ж новы Fallout робяць Obsidian. Яны ж пацвердзілі ў выніку. Ну тут не яны, Джейсон Шрайер пацвердзіў, што і яны таксама робяць яшчэ нейкі Fallout. І плюс хутчэй за ўсё і ну там зразумела, што Fallout 5 знаходзіцца ў распрацоўцы, яго не прэзентавалі, не было ніякага афіцыйнага анонсу, але ну ён павінен знаходзіцца. І яшчэ The Elder Scrolls 6. І пры гэтым ім скарацілі персанал, і мне вось зусім не зразумела, як ну тыпу гэта 100% паўплывае на якасць гульні. Вось просто як піддаць. Ну, файна, што сказаць. У файным свеце мы жывём. Ну, будзем жывы, не памром, пабачым. Хочацца верыць у лепшае. У лепшае хочацца верыць. Як-то верым у лепшае, рыхтуемся да горшага. Вось, неяк так. Таксама сябе нядобра... А, што? Я хацеў сказаць, што, ну, тыпу, а ты не спрабаваў стрыміць Нейра Скайрым? Што такое Нейра Скайрым? Ты не ведаеш, што такое Нейра Скайрым? Гэта Скайрым, у які падключаны ChatGPT-4o, і там усе NPC размаўляюць. Так, ты з імі можаш размаўляць на любых... Ну, я не ведаю, тыпу... Гэта прышпільна глядзіцца толькі ў маленечкіх роліках у тыктоке. Я не веру, што гэта цікава гуляць. Хіба ў Скайрым гуляюць дзеля таго, каб размаўляць з NPC? Там же так. Як бы сэнс у іншым. Дарэчы, там можна і з Алдуінам паразмаўляць. Дарэчы, трэба будзе расказаць пра вось гэту вось гульню, якую дасылалі ў прыват нам ад хлопца Мне ў прыват толькі і пісюны шлюць. Хто? Хто, кроме мяне? Хто гэта? Вось я пра цябе і кажу. Хто б сумняваўся. Трэба будзе знайсці потым, можа напрыканцы выпуску згадаць яго, крыху парэкламіць. Ну, які зрабіў гэту навелу інтэрактыўную. Я яшчэ яе не гуляў. Я паклацаў крыху, і мне вельмі спадабалася то, што я пабачыў, але, конечно, колькасць... Ладно, потым, я пра гэта раскажу. Я не хочу дакранацца да нейраслопу. Так. Але узгадаць я хачу. Як бы чувак зрабіў прыкольную рэч. Яшчэ хто сябе не вельмі добра будзе хуткім часам пачуваць, гэта Electronic Arts. Іх купілі арабы, калі я не памыляюся, так? Яны некалькі гадоў таму, па-мойму, хацелі купіць, і вось нарэшце... Я казаў кітайцы. Не, по-мойму, арабы. Не, арабы, я просто мінулы раз сказаў, што Кітай набыў. І гэта самае, ну, само сабой, будзе ў нас аптымізацыя. Яны захочуць гэтыя 55 мільярдаў адбіць. То бок... Яны ўжо распрацоўваюць новы Mass Effect, так, для інфармацыі. З мікратранзакцыямі хутчэй за ўсё будзе. Любая сучасная гульня. Да, купіце патрончыкаў за сапраўдныя, за наяўныя грошы. Та не, ну там же хутчэй будзе як і у гэтым у новым асасіне, тыпу візуал. Я пра тое, што будзе звольнена. Гэта ж не Capcom. Гэта будзе аптымізацыя, гэта будуць скарачэнні, бо яны захочуць адбіць як мінімум 55 мільярдаў бабак, якія яны ўклалі ў гэтую гульнявую у сусвету гэты. Будзе падвышэнне коштаў, хутчэй за ўсё будуць мікратранзакцыі. Я нават не здзіўлюся, калі трэба будзе купляць нейкія суперпатроны за супергрошы, суперкрэдыты. Ось, ну... Що сказаць? Мы дойныя кароўкі, і нас будуць даіць. FIFA, привет. FIFA, дарэчы, так, ось, у верасні, калі не памыляюся, выходзіць FIFA 20, якая, 7-8. Ось цікава паглядзець, колькі яна будзе каштаваць. А у FIFA лутбоксы ж ёсць, не?
Так FIFA, Так. там пипец, там глядзі, калі у тебе плойка, і ты хочаш пагуляць у фіфу, ты мусіш з іншымі маю на увазе гульцамі, ты мусіш заплаціць за PS+, ты мусіш набыць копію гульні, то бок ты мусіш ужо 2 разы заплаціць. Плюс, калі ты хочаш сабе нейкіх прыкольных гульцоў у каманду, ну, узмацніць свой склад, ты мусіш і за іх заплаціць, то бок лутбоксы. Дзядзька, я цябе зараз, магчыма, расчарую, але так працуе кансольны онлайн-геймінг. Каб пагуляць у онлайне з другімі гульцамі, табе трэба набываць падпіску. Добра, але ёсць гульні, Каб мне пагуляць у Helldivers з табой, мне трэба набываць падпіску. Каб мне просто пагуляць у Helldivers, мне трэба набываць падпіску. Акрамя таго, што трэба гульню набыць. Я толькі хацеў сказаць, што ёсць фрі-ту-плейныя гульні, як танкі, напрыклад, беларускія, то бок што нет? Ну ты, я про то, што ты не мусіш гульню купляць, ты я ўзяў, сцягнуў, а тут ты заплаці за ўсё, ты... Так гульня сама па сабе вельмі дарагая, на пад 100 евро каштуе. FIFA? Так! Так. Так там же яны просто, мне падаецца, перетаскваюць адны і тыя ж гэтыя... Яны гэта робяць... шкуркі. Яны гэта робяць усю сваю серыю фіфашную. Так, яны крыху там, ведаеш, паляпшаюць тут вось кропельку пота, вось тут, каб у Крысціана Рональда вось сцякала вось так, і ўсё вось. Яны нічога не робяць. Колькі ж футбалісты атрымліваюць за свой твар у гульне? Ай, да, боже мой... Яны ўсе мільянеры, нам-то што ж, сколькі яны там. Але там ёсць Шкурын. Хочаце пагуляць за Шкурына, вось, там ёсць польскія клубы. Можна пагуляць за Шкурына. Это беларускі футбаліст, які грае зараз у Катавіцах у польскім клубе. І ну, там не толькі ён ёсць. Ладно. Вось, карацей, добрага нічога не чакаем. Асабліва топ-менеджмент Electronic Arts, які будзе хутчэй за ўсё паменены цалкам. Але і іншых супрацоўнікаў, я думаю, таксама будуць скарачэнні тыпу аптымізацыі і так далей. Ну гэта літаральна тое ж самае, што адбылося з Microsoft пасля таго, як яны набылі Blizzard, і ім спатрэбілася аптымізацыя, каб адбіць усе гэтыя мільярды. Гэта літаральна тое, што адбылося з маёй канторы, якой я зараз працую. У нас скарацілі 30%. Ты працуеш у Blizzard? Конечно, працую Blizzard, так. Я працую Blizzard. Нет. Падары мне World of Warcraft на Mac, але пажадана, каб ён працаваў. Добра. Я про Mac, а не про WoW. Добра, ты мне напиши пасля подкасту. Я табе інсталлер дашлю. Без праблем. Адысея Крыстофера Нолана я не глядзеў, але я размаўляў з Хамбэгам, і он сказаў, што яго вельмі стамілася срака, бо 3 гадзіны сядзець гэтага факт, просто факт. Я так ахуеў, калі я сидзеў у Лёшы гэта увогуле X2. Так, я мало того, что я вымушаны хадзіць з подушечкой у кінотэатр, тому что у мяне хранічны гемаррой, я нічога з гэтым не магу зрабіць. Вось 3 гадзіны мы сидзім у якісьці момант глядзім, я гляджу на гадзіннік і разумею, што мне глядзець яшчэ больш чым гадзіну, а мы ўжо 2 гадзіны сидзім, і гэта, канешне, просто срака была. У прямым і пераносным сэнсе. Ну так нельга. Так, я за фільмы гадзіну 30. Вось мы учора глядзелі фільм гадзіна 35. Вот такі вось фільм. Адшмурены. Эвану Сімагу. Не ведаю, што вам не падабаецца. Гемаррой, напрыклад. Аргумент? Так. Не? Вось, карацей, касавая штука, ведаю я мала, але тое, што чу, водгукі пазітыўныя, Камбэгу таксама спадабалася, а Камбэгу мы што робім? Верым. Колькі яны сабралі, зараз я пагляджу. За першы уикенд фільм сабраў 264 мільёны. Гэта 6 болей сабрала. Так, Цёмны рыцар сабраў 249 тады, калі быў ягоны рэліз. Ну і карацей яшчэ збярэ некалькі десяткаў мільёнчыкаў пад канец свайго пракату. Мне здаецца, што ён можа сабраць сапраўды мільярд. Мільярд? Супакойна. Я не пайду на 3 гадзіны. Чувак, ён яшчэ не выйшаў у Кіtaі. Прикольно. А ведаеце, што яшчэ прикольно? Ты што думаў, гэта 240 мільёнаў, гэта толькі з Літвы?
А ты насіў туды Это вось грошы? Лёша схадзіў? Что? Ты свае грошы насіў туды? Я грошы, я свае грошы толькі Лідлу ношу. Я таксама. Лепшая крама, дарэчы. Я люблю дасуг, я люблю дасуг, дзе не трэба марнаваць грошы, дзе не трэба траціць. Вось і гэта для мяне Так, найлепшае. вось калі ты увесь дзень просто у тебе жодныя смс-кі аб тым, што у тебе з балансу нешта спісалось, ты такі Ну, бясплатны дзень. бясплатна Факт, пажыў. факт. Пажыў бясплатна. Мне ж, правда, за хату плаціць. Вось, гэта будзе вельмі сумна. Але Але якое аблягчэнне, калі ты гэта робіш? да. Да, ты разумееш, што у цябе яшчэ на месяц ты не бомж. Так. Але з наступнага месяца ты не ведаеш, што з тваім жыццём будзе адбывацца таму. Ты такі, бля, месяц можна не прыбірацца. Месяц можна жыць не пад мастом. Так, з пазітыўных навін Valve распрадала ўсе Steam машын, але чамусьці Лёша напісаў, што гэта пра сапраўдны поспех гаварыць пакуль рана. Чаму рана? Яны Болю у ўсё. Лёшы яе пакуль няма, то гэта поспехам не лічыцца. Так яе ў Лёшы не будзе, яна будзе ў гомціках хутчэй за ўсё. Таму што яна І пакуль Лёшына таксама. яна пакуль не прадаецца адкрыта, яна прадаецца па папярэдніх замовах, там незразумела, якую колькасць гэтых Steam машын выпусцілі, і пакуль незразумела дакладна, як Steam будзе рабіць сваю маркетынгавую кампанію, таму што яны афіцыйна заявілі, што яны не будуць выпускаць ніякіх эксклюзіваў пад гэта ўсё. А я хочу нагадаць, што калі яны Гэта дзіўна. анансавалі Steam машыну, усе падумалі, што правільна, новая Half-Life. Так. Вось, і Хочу сказаць, што мы таксама так падумалі. Гейб разам з Valve, здаецца, зноў павадзіў усім фанатам па вуснах, і цяпер як бы не асабліва зразумела, ну тыпу, што рабіць далей з гэтым усім. Ну, пакуль я хочу яшчэ раз нагадаць, што мы думалі, што она будзе каштаваць 600 еўра. Вось, Ніхто так не думаў. зараз, ну, чувак, так думаў. калі анансавалі, вось гэтыя размовы шлі ў сур'ёз. Тады яшчэ не было крызіса чыпу. Мне пляваць, што было тады. Калі мы абмяркоўвалі кошт, ты казаў 1400, так? Ну, гэта ўжо потом было, так. Калі мы Гэта было да таго, як з'явіліся кошты, так што так, але ўсё, што было раней, то чыпаў. пасраць. Калі мы ў першы раз абмяркоўвалі тое, што яны яе прэзентавалі, у сур'ёз інтэрнэт абмяркоўваў тое, што яна тады ж 329 каштаваў Steam Deck, звычайны, не аледаўскі, а Я нагадаю, што тады 300 еўра і каштаваў гэты Xbox. Так. Таму на той момант, канешне, ну, короче, яны абралі не вельмі добры час, каб рэлізіцца. Вельмі дорага. У іх жа плюс яшчэ і продажы на Steam Deck рэзка абваліліся, таму што яны падвысілі кошты на OLED-версію, і OLED-версія падаражэла з 540, базовая OLED-ка на 512 гігоў падаражала з $549 до $789, плюс 44%. А мадэль на TER стала каштаваць з 649 949, это плюс 46%. Скажем, дзякуй. І гэта, канешне, ну тыпу, ну камон, хто хоча плаціць за Steam Deck 1000 еўра? Не я. Хто захоча. Ну вось, тыпу... Дзядзька, я табе нагадаю, што вось літаральна учора, мне падаецца, таксама павысіліся кошты на Xbox. Series S, напрыклад, на 512 гигабайт зараз каштуе $500. 500. Series S, ось які ў тебе ззаді стаіць, які ты набываў за 240, ці колькі ён тады каштаваў? 260, мне здаецца, 259. Ну, вось нешта такое, ну. Зараз ён каштуе $500. Нормально. Скажем, дзякуй шаішнікам, якія... О, я напісаў трек на беларускай мове! Паглядзіце, пакіньце свае каментары! Мне гэта вельмі важна, блядь!
полудуркі. Дарэчы, Суна абвінавачылі. Гэта ў бок кагосьці было ці? Гэта было ў бок гэтых нейраляпалаў, якія запаланілі ўвесь трэц. І ж суюць туды абсалютна так. поўны шлак просто без... немагчыма слой, рыганіна просто. Мне яшчэ падабаюцца допісы ў трэці, дзе я, пачынаючы ілюстратар, паглядзіце, што я стварыла, тыпу, гэта мой першы мультфільм. І там просто ўрывак на 15 секунд зроблены цалкам у шыі. Я такі, бля. Ну, там нормально зроблена. Стварыла. Што там нормально зроблена? Яшчэ агучку можна будзе зрабіць вось праз Eleven Labs. З гэтымі завышанымі высокімі частотамі. Ты мастака пакрыўдзіць можа кожны. Ты вось дабейся спачатку. Ясна табе. Лёша, які рабіў трэкі праз Суна, такі пуп-пуп. Я памаўчу. Я мастачка, ясна табе. Это культура ўся, это унёсак у нашу будучыню. Маўчы. Гэта каб твои дзеці набывалі плашку аператыўкі за 2 штукі. І не набудуся на нікая. Бо я не будзе. Будзе геймінг по падпісцы, ясна? Мяне пакуль з гэтага больш за ўсё расчароўвае тое, што ўсё запоўнілі нейракнігі. І гэта жах сраны. Хто б сумняваўся. Вось. І тыпу, мяне больш за ўсё, я, блядь, зараз не буду просто тыкаць пальцам, людзі, якія на беларускай мове пішуць кнігі і выпускаюць праз Гутенберг, дзе ззадзі кнігі налепка зроблена без шыі, кніга, якая цалкам зроблена праз шыі. А як ты дазнаўся? Вось, аргументуй. Ну, ёсць паттерны тэкста, якія вельмі лёгка распазнаць. У аўтарах напісана «Клоуд». Просто ёсць, напрыклад, ад Янушкевіча, боже мой, «Забойство на вуліцы Макаёнка» называецца. Кніга, якая напісана праз ChatGPT. І там сказано, што адкрыта сказано, што яна зроблена праз штучны інтэлект. А ёсць аўтары, якія зараз выдаюць кнігі, і ты... Ну, гэта хутка пачнецца, паглядзіце, я зрабіў беларускі кіберпанк. Вось. І ўсё вось гэта. Так у нас ужо ёсць беларускі кіберпанк Replaced. Дзякуй, нейраслоп. Ёсць, дарэчы, беларускі кіберпанк Пентаквантер, які зроблены без шыі. І там няма ніякіх сумневаў у тым, што гэта зроблена без шыі. Вось я зараз больш за ўсё здзіўляюся, бо кожны раз, калі я натыкаюся на трэк, ну, я чую, што гэта шыі. Я яго скіпаю, але, блядь, як я не учу транспорту? Транспортна, так. Мне здаецца, там крышачку штосьці яны... Ну, там не просто Суна. Там яны штосьці рабілі, мне здаецца, рукамі. Самае цікавае то, што вось на першых трэках, тыпу клятвы, вось гэтага ўсяго, яно не было чутна. Апошнія трэкі, якія ў іх выходзяць, яно, ну, значна лепш уже чутна, што гэта шыі. Ну, таму што... Але на першых трэках вогуле. Так, слухай, возьми сецівіра, там таксама, як бы, там не чутна, што гэта вось Суна. Не, я чую, все равно голас, вось гэты сунаўскі, дзе вось нізкія завышаныя, я все равно яго чую. Ну, не, яно чутна, але там вось не вось гэта тыповае металёвае гучанне, ведаеш? Як вось калі ты просто штосьці нагенерыў у Суна, цяп-ляп за 3 секунды, там вось прямо это сама чутна. Ну, не ведаю, мы зараз бухцім, а праз 10 гадоў это будзе нармальным, і ведаеш, і мы такія... Ну, мне нешта падаецца, што мы зараз як гэтыя дзеды, якія тыпу ось з гэтымі новымі тэхналогіямі баляць ввогуле ёбу дядька, далі. Просто гэта максімальна шаблонна, максімальна непрыгожа, максімальна так. фуфлова гучыць. Няма ніякай якасці ў гэтым. Калі яно будзе гучаць на ўзроўні, я не ведаю, сусветных хітоў, мне падаецца, ёсць уже дзядзька трэкі, якія просто ў чартах, у топах вісяць. Ну, 100%. No. Але мне гэта не падабаецца. Я кансерватар у гэтым плане. Я не разумею, нахера. Мастацтва павінна быць з душой.
А ці ёсць гэтая душа? Гэта Подставьте, калі ласка, музыку з Ghost in the Shell сюды. Там, дзе Райан Гослінг просто ляжыць. Дарэчы, Гэта памёр Blade Runner. Кавінскі. Што? Памёр, так. Кавінскі А, памёр. Кавінскі. Я учу, гэта Райан Гослінг. Я кажу Райан Гослінг, і ты такі, дарэчы, ён украінскі, такі чу, блядь. Не, ён Кавінскі, гэта француз, які напісаў Найткол. саундтрэк да драйва. Дарэчы, драйв ёсць па-беларуску, можаце зайсці кудысьці паглядзець. Ніколі не глядзеў, дарэчы. Ну, насамрэч багата ты чаго не страціў, але на разок сойдзе. Але саундтрэк добры. Саундтрэк добры. Сапраўды добры. Не толькі гэты трек, сапраўды так. вось увесь саундтрэк у фільме добры. Калі табе такое падабаецца, паспрабуй, тыпу, у цябе зараз часу хапае, паглядзі. На кінокіпе можна паглядзець, па-моему, з У беларускім. мяне часу да заўтра толькі, так што... А што ты заўтра паміраць сабраўся? Ну, меж крэатыну нема. О, божухна. Так, хто-небудзь мне можа патлумачыць, чаму суд у ЗША часова заблакаваў угоду паміж Paramount і Warner Brothers на 110 мільярдаў грошай? Чаму? Я вось нават не чытаючы навіну, дайце я вось здагадаюся, гэта нешта пра манаполію? Так. Як незвычайна. Як Вельмі моцны манапаліст з'яўляецца, таму што яны набываюць, тыпу, то ж яшчэ зліваецца, атрымліваецца Paramount плюс і HBO Max, а яшчэ наверх зліваецца каталог фільмаў Paramount і каталог Warner Brothers, які вельмі буйны. Вось, вельмі канешне, гэта выклікае вельмі шмат засцярогі наконт гэтага, але мне здаецца, што угоду не ухваляць, мне здаецца, што ім забароняць злівацца, і тыпу ці Warner Brothers застанецца просто цалкам, ну, у тых жа пазіцыях, што ён быў, ці яны дадуць набыць Warner Brothers якосьці іншай кампаніі, але не умоўна Netflixу, які там з'яўляў сваю пабагу, каб набыць тое ж самае, тому што мне здаецца, што адзін хер, што Paramount, што Netflix, это ўсё роўна абразуе новага, стварыць новага манапаліста, які будзе вельмі шмат дыктаваць што і як. Ну і плюс, камон, вы б хацелі паглядзець на тое, каб Netflix зліўся з HBO Max? Што гэта будзе? Я як піраціў, я так і буду піраціць, мне абсолютно пляваць. Paramount, дзе камера? Paramount, вось, ясна. Я як піраціў твае стужкі, я іх і буду піраціць, ясна, вось, Paramount. І тое ж саме за заблакаванне каналаў на беларускай мове. Вось так, вот так вось, ясна вам, бля. І тая румынская шлёндра, якая мне пісала папярэджанне на мой емейл, таксама вот табе, вот так, ясна? О, ебать. Ну. Paramount ідзе у шумоню, ясна? Я за піратства. Йо-хо-хо. Йо-хо-хо, Black Flag, пойду куплю. Так ты ж за піратства, ідзі спіраць Black Flag. Мне здаецца, спіраціць пірацкую гульню гэта найлепшае, што з ёй можна зрабіць агулам. Я зараз прям пайду на торрент і пагляджу, як ці ёсць там Resynced. Анима, ладно, нейкі херовы гэты торрент-трек. Ты пачакай. Іншых глядзець. Крышачку пачакай. Крышачку пачакаю, каб нам крышачка не прыйшла, пакуль мы чакаем. Нас агулам застаецца толькі адна навіна, таму давайте пра яе. BioWare фактычна... А мы пра Джарэда Лето не будем размаўляць? Добра? Да боже, табе не похер. Ну, добра. BioWare фактычна страціла магчымасць зрабіць рэмайстэры для першых Dragon Age. Сутнасць у чым?
Біавары, паколькі уже 10 раз позвальнялі ў ўсіх тых людзей, якія распрацоўвалі першыя Dragon Age. Першая трыя гэта Dragon Age Origins, Dragon Age 2 і Dragon Age Inquisition. Хочется сказаць, што з іх добры быў толькі Dragon Age Origins. Яны зараз апынуліся ў пастцы таго, што яны ж зараз распрацоўваюць усё на Unreal Engine, яны зараз распрацоўваюць ці на чым. Божух. Ну, короче, яны змянілі некалькі разоў рухавік, а паколькі Dragon Age Origins быў на сваём самапісным рухавіку, Dragon Age Inquisition быў на Frostbite, а Mass Effect былі створаны на Unreal Engine 3. Короче, апынулася так, што не засталося ніводнага чалавека, якія маглі сапраўды зараз разумець, як працуюць гэтыя гульні для таго, каб зрабіць рэмастары. Акрамя таго, Electronic Arts не плануе выдзяляць рэсурсы на такія праекты, якія былі б зроблены рэмастары. Таму што калісьці яны зрабілі, калі памятаеце, некалькі год таму яны зрабілі рэмастары ўсіх 3 Mass Effect'аў, і ну, тыпу, яны прадаваліся. Я не ведаю, наколькі паспяховыя, чесна кажучы, не памятаю, але яны прадаваліся ўсё ж. На новыя Mass Effect'ы, на новыя Dragon Age мы зараз не будзем спадзявацца, таму што вось варыянт таго, што яны гэта смогуць зрабіць, ён мінімальны. А ў чым вось праблема зрабіць, як зрабілі THQ Nordic, якія зрабілі рэмастер Готыкі першай? Заново зрабіць гульню з нуля? Яны б маглі абраць той шлях, які абралі Bethesda са сваім Obsidian, боже мой, Oblivion'ам. То бок там новы рухавік, унутры якога працуе стары рухавік. Але там не зразумела ўсё роўна, наколькі гэта можна пасябраваць, але, ну, тыпу, можна паспрабаваць у Unreal Engine 5 завярнуць Dragon Age Origins. Короче, вельмі незвычайная сітуацыя, і, канешне... Вось, глядзі. Распрацоўка першай Готыкі заняла 5 год. Рэмейка, я вось менавіта пра рэмейк. Няўжо Біавар настолькі маленькая студыя, што не можа зрабіць... Біавар зараз гэта не тая Біавар, якая была раней. Тыпу, гэта вось зусім іншая студыя. Там мне падаецца яшчэ больш грошай, чым у Нордзікаў. Ну, можа, не ведаю. Дарэчы, на стрыме у Ватафакі прайшлі першую Готыку. Прыходзьце на стрымы Ватафакі. А яшчэ ён агучыў Металапакаліпсіс некалькі серый. Так, і, дарэчы, кожную серыю, калі ён агучвае некалькі серый, ён глядзіць іх на стрыме. Малайчына. Металапакаліпсіс маецца на ўвазе аніме? Металапакаліпсіс? Ну, мульт. Гэта мультфільм. Детройт Метал Сіті, все, блядь, я пераблытаў. Металапакаліпсіс, там гурт называўся. Гурт, так. Гэта мультик пра гурт, так. Про металлюк. Але гурт называўся Death Clock. Вспомнил, пра што Металапакаліпсіс, усё. Пра Десклок. Так, там дзе брутал. Так. Боже, мне калісьці вельмі моцна гэты мультик падабаўся. Ну, вось можа яго пераглядзець на кінакіпе з агучкай Ватафакі. Не хачу... А ты пераглядзі. Не стаіць на гэта. Та ты хоць, блядь, для подкасту выгляд зрабі, што ты хоць нешта беларускае ўжываеш. Я ўжываю ўсё на мове арыгіналу зараз. Не пакупаю. Пакажы, на якой мове ці кнігі. Ну, кнігі ў мяне на той мове, на якой яны прадаюцца, таму што гэта на беларускі не перакладаецца. Але я вось прадзамовіў новую кнігу Бахарэвіча. І па-беларуску, калі ёсць магчымасць і калі выходзіць нешта цікавае для мяне, там я замовіў сабе Ребекку Кванг, Yellowstone. Yellowface. Yellow Submarine. Вось. Так, дакладна. І, тыпу, вось прыедзе разам з Бахарэвічам. Таму... У госці. Таму вось неяк так. Ну, я не... Просто з кнігамі крыху іншая сітуацыя, таму што па-беларуску выдаецца мала, і тое, што выдаецца, яно чытаецца даволі хутка. Ну, там, тыпу, ты же ўладар пярсцёнкаў, адна кніга за тыдзень чытаецца супакойна. А тое, што хочуць пачаць выдаваць, прыходзяць іншыя выдаўцы і кажуць, сраку напіхаем. Так. Вось, таму...
канешне гэта ўсё крышачку сумнавата. Вось, таму чытаецца на тым, на чым чытаецца. Чытаю таксама і па-ангельску. Не маю з гэтым праблемаў зараз. Шчаслівая сучка. Ну вось, таму але не ўсё, я спрабаваў перачытаць, паколькі я чытаў калісьці дзюну двойчы, прычым я вырашыў пачытаць дзюну на ангельскай мове, адкрыў яе і ніхуя не зразумеў. Вось, я просто не чакаў, што там настолькі мова вось такая, якая яна ёсць. Не ведаю. Гэта як гуляць у Disco Elysium на англійскай. Ну, магчыма, я не гуляў у Disco Elysium, таму не магу нічога сказаць. Не. Ну, вельмі там шмат. вельмі складаныя тэксты. Калі такія цікавыя. Беларусізатара, мне падаецца, няма на Disco Elysium. А мне здаецца, ёсць на два? Няма. Ёсць Я нешта бачыў. украінізатар. Я нешта бачыў, але, напэўна, там яшчэ з працы не скончана. Да, блин, там тэкстаў... Ізотэрык ЕББ ёсць беларусізатар, але там таксама праца не скончана. ЕББ? Цікава. Ізотэрык ЕББ, так, таксама гульня нешта кшталту Disco Elysium, але у гэтым у сусвеце такім, ведаеш, тыпу фантастычным. Што мне нешта бумкнула, быццам это самае коннект адваліўся. Гэта у меня выпадкова Siri включилася. Так. У мяне, ведаеш, просто Mac, і у меня тут ёсць сенсорная кнопка каля бэкспейсу, якая выклікае Siri. Я ўвесь час на яе тыкаю. Заўжды націскиваешь. Так, і потом ты сидишь такі, Siri, закрыйся, бля! Ты калі-небудзь карыстаешся Siri? Вось хоць калі-небудзь. Так. А што ты робіш? Калі макароны вару. Таймер? Таймер. Я таксама. Я кажу, Siri, постав таймер там на 8 хвілін. Яна такая, будзе выканана. І ўсё. Што за гук? Хто размаўляе? У мяне тупо нейкія басы з'явілі. Блин, я зразумеў. Я адкрыў спасылку на Багну. Карацей, давайте расскажу про Багну. Багна — гэта тэкставы квест такая, ну, як я кажу, інтэрактыўная навела. Распрацаваў яе нейкі неабыякавы беларус. Божа, я спрабую знайсці хоць якую адсылачку да аўтара. Вось, знайшоў. Зараз давайте пачытаем пра аўтара. Можа быць, мы пакінем... Нет, я пакуль не магу гэта паглядзець. Можа быць, мы пакінем спасылачку на саму гульню. Віталь сказаў, што гэта нейраслоп. Пра што гульня? Гульня ў стылі Васіля Быкова. Вы знаходзіцеся на акупаванай немцамі тэрыторыі у Палесе ў 1941 годзе. Вы фельчар і вы знаходзіце лётчыка, які цяжка паранены, які апынуўся там дзесьці ў вас у сараі, дзесьці у вашай вёсцы. Вам трэба прымаць рашэнне, лекаваць яго ці не лекаваць, і кожны учынак мае наступствы. Там багата тэксту, там трэба пісаць, трэба чытаць і выбіраць адказы. Даступныя на расійскай, беларускай, англійскай мовах. Ёсць у выглядзе апкі у App Store і у выглядзе гэтай веб-версіі таксама ёсць. Тут ёсць это по-беларуску, я з англійскай перакладаў. Называецца Багна. Багна — гэта тэкставы квест пра фельчара Міхася ў акупаваным Палесе з 41-42 года. Частка першая. Рухавік, інк, реакт, увесь тэкст, гульня, інтэрфейс на рускай, беларускай, англійскай. Памяці тых, хто перажыў тую зіму, і тых, хто іх помніць. Bagna.app. Вось. Наколькі я памятаю, яшчэ ёсць нармальная мабільная версія, можна і з мабілкі гуляць. Я паклацаў крыху, пачытаў, там пакуль на працы быў. Напісана нармальна, але памылак. Туды б рэдактара запуліць, які папрацаваў бы над тэкстам. Але цікава. Я бы пагуляў. Я пагуляю. Запускай стрым. Мне сказали, что стрым говно. Хто?
У нашым чатику. Ніхто тобі такого не казав. Так. Казалі. Ніхто. Не ведаю, было можа такого. быць. Ну просто... Ну, там трэба над тэкстам папрацаваць. Дарэчы, роўна 30 год таму выйшла першая гульня тронаў. Кніга? Так. Хочется нагадаць, што апошняя кніга яе чакаюць болей, чым выходзіла з першай па прадапошнюю кнігу. Дакладней, Ну, она не апошняя, она апошняя. Яшчэ 2 кнігі павінна па гульне тронаў выйсці, але мне здаецца, Мартин падохне да гэтага моманту і спадзяюся, гэта зноў аддадуць Брэндону Сандерсону і зноў дапіша ўсё Брэндон Сандерсон, як гэта было з колай часу. Ён жа зараз зноў нейкую новую кнігу піша, але Не новую кнігу ён піша вось прадапошнюю кнігу гульні тронаў, і яго там ужо напісана 1200 сторонак, і ён усё не можа спыніцца. З ім здарылася літаральна тое, што здарылася з ягоным настаўнікам Роджерам Жалязным. Роджер Жалязны вось да свайго апошняга дня ён пісаў хронікі Амберу і не ведаў, чым іх скончыць. У яго ўсё пёрла і пёрло, не мог ніяк спыніцца. Вось прыблізна тое ж самае з ім адбываецца. Плюс, хутчэй за ўсё, ён цалкам зменіць сюжэт і ён не будзе такім, як ён у серыяле. Мне здаецца, ўсё скончыцца зусім па-іншаму ў кнігах. Так бо серыял жа ён там пайшоў ввогуле ад кніг. Не, ён канцэптаваў серыял, і ён распавёў, чым ён хоча скончыць, і яны гэта прадавалі як тое, што вось літаральны сюжэт так скончыў сам Джордж Мартин. Вось, Джордж Мартин працуе над новай кнігай па сусвету гульні тронаў, але доўгачаканыя ветра зімы ўсё яшчэ не скончаныя. Окей, значит, я гэтую навіну прасраў дзесьці. Не бачу. Ну, окей. Што, я думаю, мы можем сканчаць. Дзякую усім за тое, што паслухалі. Там клікніце падабайку, напішыце, калі ласка, нам які-небудзь каментар, што-небудзь акрамя дзякуй за мову. Аліце, што дзякуй за мову падыйдзе. Я ведаю, хто будзе пісаць. Гэта заўжды Там уже можна паімённа. Так. Але нам дзякую за мову, а вам дзякуй за каментар. Вось. Подписывайтеся, ці што у нас ёсць прышпільнікі, тэлеграм-канальчык з рознымі гікаўскімі навінамі, туды таксама можете подпісацца. Вось, і нагадаю, што у нас ёсць прышпільная элітарная версія на Patreon і наш элітарны чатик. Всё? Дзякую усім, хто былі з намі і хто будзе. Да наступных сустрэч на нашых радыёхвалях. Для ўсіх, хто будзе пасля нас.